Аднаго называлі беларускім Шаляпіным, а другога залатым голасам Беларусі. Але жыцці абодвух артыстаў трагічна абарваліся, калі яны былі на піку папулярнасці. Якаву Навуменку праламілі чэрап проста сярод белага дня, а Анатоля Падгайскага забілі ў аддзяленні міліцыі. У нашым новым сюжэце мы хочам згадаць лёсы двух папулярных беларускіх спевакоў, якім быў іх шлях да славы, за што іх любілі беларусы і не любілі чыноўнікі, а таксама ці ўдалося знайсці іх забойцаў. Інша планетянка, не знікай, застанься ты ў маім жыцці. Без Якава Навуменкі ў 90-е і нулявыя не абыходзіўся ніводны вялікі канцэрт у Беларусі, а яго песні слухаў у машыне Александр Лукашенко разам са сваім малодшым сынам. Навуменку любілі за актыўнасць і шчырасць. Да ўсяго іншага выканаўца абсалютна не меў зорнай хваробы і ствараў вобраз артыста з народа. Ён нарадзіўся ў 1959 годзе ў Оршы. У школьныя гады быў гандбалістам і займаўся самадзейнасцю, а таксама адвучыўся ў музычнай школе па класе акардэона. Здавалася, лёс перадвызначаны, але далейшы ягоны паварот аказаўся нечаканым. Пасля сканчэння школы Навуменка паехаў у Севастополь да сястры, дзе паступіў у прыборабудаўнічы інстытут. Прафесія інжынера ў канцы 70-х была моднай і дзеля яе беларус вучыўся на выдатна, але ён нічога не мог зрабіць з сабой, бо душа не ляжала да дакладных навук. Якаву Навуменку не хацелася займаць чужога месца, таму пасля першага курса ён забраў дакументы і пайшоў з імі ў ваенкамат. Там яго адправілі служыць на Чарнаморскі флот, прычым ажно на 3 гады, і там ён таксама стаў удзельнічаць у самадзейнасці. Пасля арміі Навуменка вярнуўся на радзіму і паступіў у мінскую музычную вучэльню, дзе захапіўся народнай музыкай. Дзякуючы гэтаму ён стаў удзельнікам ансамбля «Бяседа» і нацыянальнага хора імя Цітовіча. Запросили до стола, пригадали сесці, нячышану бараболю заставили есці. А я все дивлюся, где моя Маруся, а я все дивлюся, где ж ты, моя Маруся? Пасля вучылішча былі 2 гады на харавым аддзяленні кансерваторыі, але адтуль хлопец сышоў, бо не мог атрымаць таго, чаго яму было трэба. Ён жадаў быць самастойным выканаўцам. У 1988 годзе Якаў Навуменка нечакана для ўсіх выйграў усесаюзны конкурс пад назвай «Новыя імёны». Прызам для пераможцы была магчымасць вучыцца ў Маскоўскай акадэміі імя Гнесіных, дзе сярод педагогаў былі Іосіф Кабзон, Леў Лешчанка і Александр Градскі. За час вучобы ў Гнесінцы разваліўся Савецкі Саюз, і ў Беларусі пачала нараджацца свая эстрада. Навуменку прапанавалі застацца працаваць у Расіі, але яго цягнула на радзіму, дзе ён хутка стаў адной з зорак. Малінавы сад, як сумны нагад пра наш зарабат. А ночы маўчаць, а зоркі крычаць, ты сам вінават. У пачатку 90-х у публікі быў вялізны попыт на беларушчыну, таму Навуменка пачаў апрацоўваць старыя песні і пісаць музыку да вершаў класікаў. Так, дзякуючы яму набыла новае жыццё песня «Бывайце здаровы» на верш Адама Русака, якую многія памылкова лічаць народнай. Мы слаўна гулялі на вашым вяселлі, было ж нам да болі ўсяго, што хацелі. Аднак за попытам на сваё паследавала магутная культурная каланізацыя з усходу. Беларусы глядзелі расійскі тэлевізар і слухалі Іванушак ды рукі вверх. А каб дабіцца прызнання на радзіме, айчынным спевакам трэба было спачатку праславіцца ў Маскве. Тым не менш, Якаў Навуменка працягваў пісаць вершы і ездзіць па краіне з канцэртамі. Прычым да любога выступу ён ставіўся як прафесіянал. Ён быў рэзкім праціўнікам фанаграмы, робячы выключэнне толькі для тэлевізійных канцэртаў. За такі падыход яго паважалі калегі і цанілі слухачы. У 97-м годзе Навуменку уключылі ў спіс самых сексуальных мужчын Беларусі. У ім ён заняў 21-е месца, саступіўшы Лукашэнку, Анатолію Ярмоленку і нават Яўгену Крыжаноўскаму. На самым версе, дарэчы, тады апынуліся тэлевядоўца Ягор Хрусталёў, гімнаст Іван Іванкоў і акцёр Анатоль Кацянёў. За 25 гадоў кар'еры артыст выканаў больш за 600 песень. Ён быў сярод любімых спевакоў Александра Лукашэнкі. На адной з прэс-канферэнцый у канцы нулявых той расказаў, што ягоны малодшы сын Мікалай уключае музыку ў машыне і слухае пераважна беларускамоўныя песні, у асноўным якраз Навуменку і сяброў, а пасля спрабуе дома іх спяваць. Захавалася нават відэа, як Лукашенко
патанчыць адразу з 2 дзяўчатамі падчас жывога выступу Навуменкі. Ножка, ножка, чараўніца, любай не хавай, дай мне любай надивиться, наглядяцца дай, дай же милой надивиться, наглядяцца дай. Навуменка быў актыўным прапагандыстам беларускай эстрады. Ён марыў выпусціць анталогію з 1000 айчынных песен і вярнуць з нябыту забытыя імёны. Ён знаходзіў рэдкія запісы, а лічбоваў іх і пасля выкладваў у соцсетках. У жніўні 2011 года Якаву Навуменку прысудзілі званне народнага артыста Беларусі. Але гэта толькі значак і пасведчанне. Сапраўдным народным артыстам ён быў ужо даўно. Тады ніхто не мог здагадацца, што праз год з моцным, здаровым і поўным сілам мужчыны здарыцца бяда. Наступным летам Навуменка разам з сынам Ціханам паехаў у госці да сястры ў Севастополь. Ён даўно не бачыў сваякоў, але ўжо хутка засумаваў па радзіме і прызнаўся жонцы ў тым, што хоча дадому. Незадоўга да таго яны пабудавалі дом у Жодзіне, дзе артыст займаўся гаспадаркай і пісаў музыку. Жонка прапанавала памяняць зваротны квіток і вярнуцца раней, але Навуменка вырашыў застацца, і на наступны дзень адбылася трагедыя. 19 жніўня спявак разам са сваім сынам каталіся на катары і гулялі па цэнтры крымскай сталіцы. На плошчы Нахімава граў вулічны музыка. З дынамікаў лілася прыгожая мелодыя, але скрыпач граў пад фанаграму. Навуменка абурыўся і зрабіў заўвагу, маўляў, гэта несумленна, і раптам атрымаў удар ад кагосьці з натоўпу. Хутчэй за ўсё, гэта быў хтосьці з тых, хто крышаваў вулічных музыкаў і вырашаў кулакамі нейкія канфліктныя сітуацыі. Неизвестный человек редкого телосложения нанес ему очень жестокие побои. Вот. Ну, скажем, там было 2 удара всего лишь. Першы удар Навуменка вытрымаў, але пасля другога упаў і ударыўся галавой. У той бойцы пералом сківіцы атрымаў і ягоны сын. Усе кінуліся ратаваць спевака і выпусцілі з віду злачынцу, якому удалося ўцячы. Якава Навуменку тэрмінова даставілі ў нейрахірургію мясцовай бальніцы. Зрабілі трэпанацыю чэрапа, і тыдзень народны артыст Беларусі правёў у коме. 26 жніўня 2012 года артыст памёр. Яму было ўсяго 53 гады. У Крыме ж спрабавалі расследаваць забойства беларуса. Міліцыя зняла запісы з камер відэаназірання і шукала відавочцаў праз тэлебачання. За любыя звесткі абяцалі вялікую ўзнагароду. Было сабрана 16 тамоў інфармацыі, але ўсё аказалася марна. У 2014 годзе паўвостраў быў акупаваны Расіяй. Тады справу перадаручылі новаму ўжо расійскаму следчаму, але вынік аказаўся тым жа. Вось ужо 10 гадоў няма ніякіх зрухаў. Якаў Навуменка быў пахаваны на ўсходніх могілках Мінска. На яго помніку ноты, якія адлятаюць у неба. Ягоная трагічная гібель узрушыла ўсіх, як простых слухачоў, так і людзей са свету музыкі. Згадваючы пра спевака, кампазітар Ігар Лучанок расказаў пра яшчэ адну падобную трагедыю, якая мела месца ў Мінску ў пачатку 80-х і здарылася яшчэ з адным папулярным беларускім артыстам. У 60-е на хвалі глобальнай папулярнасці Бітлз па ўсім Савецкім Саюзе пачалі з'яўляцца вакальна-інструментальныя ансамблі. На вяршыні гэтага руху апынуліся беларускія песняры. Яны першымі сярод савецкіх музычных гуртоў таго часу паехалі з гастролямі ў ЗША, а пасля і ў Еўропу. На слыху былі і верасы з сябрамі, дзякуючы якім па-беларуску заспявала ўся вялікая краіна. А сярод зорак крыху меншага калібру вылучаўся малады Анатоль Падгайскі, сапраўдны самародак з аксамітным барытонам. И погода, не погода, дождь на свете, солнце яркое заўсёды в окнах светит, солнце яркое заўсёды в окнах светит. Падгайскі нарадзіўся на Нясвішчыне ў сялянскай сям'і, адразу пасля вайны. Ягоныя бацькі хоць і былі простымі калгаснікамі, але мелі добрыя галасы, бо калісьці спявалі ў царкве. Пасля школы хлопец паступіў у беларускую дзяржаўную кансерваторыю. Цяпер гэта акадэмія музыкі. У 60-е паступіць туды было вельмі складана. На кампазітарскае аддзяленне конкурс складаў па 4 чалавекі на месца, але камісія магла пакінуць месцы незанятымі, калі лічыла, што няма дастойных кандыдатаў. Падгайскі
Геннадзій жыў у інтэрнаце разам з іншай будучай зоркай Леанідам Захлеўным, які пазней стане вядомым кампазітарам і заснавальнікам ансамбля «Бяседа». Але ўсё гэта адбудзецца пасля. А тады было звычайнае студэнцкае жыццё. Смажылі бульбу з мойвай і варылі пельмені. Некаторыя Падгайскага пабойваліся, бо ён быў суровым і маўклівым, але блізкія ведалі яго як ранімага чалавека, такога вялікага дзіцёнка, якому даводзілася шыць сцэнічныя касцюмы на замову, бо ў тыя, што прадаваліся ў крамах, ён проста не мог улезці. Па заканчэнні кансерваторыі пачалася дарослая кар'ера спевака, і ён стаў салістам аркестра беларускага радыё і тэлебачання. Артысты зараблялі добрыя грошы і мелі куды большыя магчымасці за звычайных савецкіх грамадзян. Так, зусім маладога Анатоля Падгайскага уключылі ў дэлегацыю на алімпійскія гульні ў Мюнхене. У 1972 спеваку было ўсяго толькі 26 гадоў. Дарэчы, сцяганосцам зборнай СССР на цырымоніі адкрыцця быў легендарны беларускі барэц Аляксандр Мядзведзь. Кар'ера Анатоля Падгайскага імкліва развівалася. Малады спявак хутка займеў салідны рэпертуар з народных, эстрадных і патрыятычных песен. Без апошняга ў сацыялістычнай краіне было не абысціся, бо інакш застанешся без працы. Передо мной несметные твои богатства, я твой солдат, строитель и кузнец, земля друзей, земля братства, союз республики сердец. Для віднага маладога артыста пісалі песні вядомыя беларускія кампазітары Яўген Глебаў, Анатоль Багатыроў і Ігар Лучанок. Апошні дык увогуле называў Падгайскага беларускім Шаляпіным, а стасункі паміж імі былі не толькі рабочымі, але і сяброўскімі. Неўзабаве зусім малады спявак атрымаў званне заслужанага артыста БССР, а яму тады было крыху больш за 30 гадоў. У пэўны момант кар'ера Анатоля Падгайскага ледзь не скончылася за пакрыўджанага чыноўніка. Аднойчы спявак ляцеў на гастролі разам з спартыўнымі дзеячамі. Вядома, выпівалі, і пад градусам адзін з наменклатуршчыкаў сказаў артысту: «О, раз ты спявак, дык спой!» Але той не пабаяўся наступстваў і катэгарычна адмовіўся. У адказ на гэта Падгайскаму на некаторы час забаранілі выступаць і запісвацца на радыё. У пачатку 80-х спевака зноў дапусцілі да эстрады, але вяртанне аказалася трагічным. Летам 1982 года Анатоля Падгайскага забілі ў міліцыі. Летнім вечарам артыст выступаў у вайсковай часці, пасля чаго афіцэры зладзілі салідны фуршэт з выпіўкай. Пасля яго п'янага Падгайскага прывезлі да дома афіцэраў у цэнтры Мінска, адкуль той прайшоў у бок вуліцы Янкі Купалы. Там, у адным з дамоў савецкай эліты, артыст жыў разам з жонкай. Проста пад пад'ездам нецвярозага мужчыну спыніў міліцыянер і пачаў чапляцца з пытаннямі. І тут зноў злы жарт сыграў няпросты характар заслужанага артыста. Ён не змаўчаў і пачаў супраціўляцца затрыманню. Міліцыянт выклікаў падмацавання, пасля чаго мужчыну скруцілі і павезлі ў ленінскі аддзел міліцыі, дзе спрабавалі ўціхамірыць, але не разлічылі сілаў. Заслужаны артыст памёр проста ў аддзяленні міліцыі. Яму было ўсяго 36 гадоў. Міліцыя спрабавала замяць справу і вазіла цела Падгайскага па бальніцах і бецвярэзніках, але там адказвалі, што пакойнікаў не прымаюць. Знайсці хоць нейкія канцы трагедыі ўдалося толькі дзякуючы падключэнню сувязяў. Усё той жа Ігар Лучанок званіў міністру ўнутраных спраў з патрабаваннямі разабрацца. Маўляў, так, чалавек быў п'яны, супраціўляўся, але ж за такое не забіваюць. На што яму адказалі, цытата: «А што твой артыст не ўмее прама хадзіць?» Кампазітар пісаў лісты ў Маскву і дабіўся службовай праверкі, у выніку чаго вінаватага міліцыянера звольнілі. Ці былі нейкія іншыя наступствы, невядома. Ігар Лучанок шмат думаў пра гэтую трагедыю і дакараў сябе за тое, што не забараняў артыстам піць, а таксама не спускаў іх з нябёсаў на зямлю, калі ў іх была зорная хвароба, бо лічыў тых у першую чаргу прафесіяналамі, а не людзьмі з вялікімі слабасцямі. Апошняй працай Анатоля Падгайскага была здымка ў тэлеверсіі оперы Анатоля Багатырова пад назвай «У пушчах Палесся». Там ён граў камісара партызанскага атрада Кузьміча. Апошнія кадры карціны здымалі ўжо пасля смерці артыста. Замест яго дайграў ягоны брат Сяргей. Широкой
Пра заслужанага артыста даволі хутка забыліся. Запісы ягоных выступаў можна пералічыць на пальцах адной рукі, і інфармацыю пра яго знайсці даволі складана. Па вялікім рахунку і творчасць Анатоля Падгайскага і абставіны яго трагічнай гібелі даўно забыліся і засталіся ў гісторыі. І каб не бяда з Якавам Навуменкам, пра другую падобную гісторыю мы маглі б ніколі не даведацца. Людзі мастацтва працягваюць існаваць і пасля сваёй смерці. Мастакі жывуць у карцінах, пісьменнікі ў кнігах, а спевакі ў песнях. Некаторыя становяцца легендамі пасля смерці, але большасць сыходзіць у нябыт. Ды і ўвогуле лёс, як мы бачым па гісторыях Анатоля Падгайскага і Якава Навуменкі, рэч непрадказальная і жорсткая. Але пакуль ёсць тыя, хто слухае іх песні, застаюцца жыць і самі творцы.